Нарабілі вы шуму сваёй заявай, і, здаецца, уже так все ціха, спакойна было. Лукашенко паехаў, Зеленскі сказаў, што рэтрансляторы не працуюць, нібыта ўжо эскалацыя, повод для яе мінуў. Сырскі, так, учора заявіў пра тое, што нібыта зноў включыўся нейкі рэтранслятар, але ўжо больш не включаць беларускія ўлады, заінтрыгаваў. Ну, а вы позна ўвечары ўжо выдалі інфармацыю, што нібыта гэты рэтранслятар быў знішчаны дронам. Ну, я так разумею, крыніца у вас блізка каля Сырскага, раз такую інфармацыю можаце заявіць. Для наших глядачов и слухачов открою, может, таємницю, что 90% информации в сучасном свете берется просто с очиненных крыниц. Достатково включить критичный анализ, и картина вымалевывается. Я могу вам хронологично потлумачить, чему я пришел до таких висновок. Пам'ятаєте, перша заява в паблік президента Зеленського про те, що кілька разів була спроба комунікації з режимом Мінська по зачинених каналах, каб вони спинили працю гэтых ретрансляторів. Реакції не було. Тоді президент Зеленський виходить в паблік і каже, що ми самі вирішимо гэту проблему, коли там праз тиждень і вона не буде вирішена. 24 червня президент Зеленський вийшов знову по гэтай темі в паблік і сказав, що по інформації українського боку з 22 червня гэты ретранслятары не працуюць. Гаворка шла про 4 ретранслятора. Гомельская и Брестская область. Буквально на наступный день, 25 червня, на территорию Украины с территории Беларуси залетает 5 шахедов, які ідуть в район Коростеня. Які там склався далі лёс гэтых шахедов, мне докладно невядома, магчыма, іх збілі украінцы. Але я допускаю, што яны суправаджалі зноў працай гэтых ретранслятараў, якія іх наводзілі. Адпаведна, в інтэрв'ю 29 червня главнокомандуючий Збройных сил генерал Сырскі кажа про тое, што праблема з ретранслятарамі яшчэ до конца не вырашана, тому што на сувязь выходзіць яшчэ один ретранслятар. Гаворка ідзе уже не про 4, а про 1. Я раблю выснову, што пасля залёту шахедаў 25 червня был нанесены удар, и гэтыя ретранслятары были знищены. 3 штуки. Пасля интервью Сырского 29 червня был нанесен еще один удар, и был знищены апошні ретранслятор. Подстав не доверять словам президента Украины и словам главнокомандующего Збройных сил Украины у меня нема, потому что на сегодняшний час Украина располагает всеми сродками и силами, как кропкава зрабіць такую операцию. Спадар Вадзім, калі браць пад увагу вашу версію, што яна праўдзівая, атрымліваецца, што нараджаецца першыя два пытанні. Па-першае, чаму пра гэта маўчыць беларускі бок? Чаму пра гэта маўчыць украінскі бок? Так, ну, толькі намякае, так, у выглядзе Сырскага, які кажа, што больш ужо не будуць працаваць. Так? Чаму так адбываецца? Давайте подумаем, а кому на корысть будет такая информация, как бы ее зараз подсвечивать. И она на корысть будет только Российской Федерации, якая имкнется втягнуть Беларусь, белорусский режим в черговую фазу эскалации. А включал тогда ретрансляторы кто? Спадар Вадзім, а включал тады назад это ретрансляторы кто? Россия, Лукашенко? Значит, Лукашенко не слухаюць. Раз Лукашенко даў загад, каб это ретрансляторы не працавалі, пасля пра іх украінцы ударили, пасля зноў яны включиліся? Я допускаю, что гэты ретрансляторы наогул знаходзяцца под контролем вайсковаслужбоўцаў Российской Федерации на территории Беларуси, якія расположены. И тому цалкам магчыма, што яны распараджались, калі іх включаць, калі выключаць. Так, яны хутчэй за ўсё выкарыстоўвалі беларускую інфраструктуру, яны былі ўсталёваны на мачтах сотавай сувязі. Таму, каб збіць іх, знішчыць, не трэба выкарыстоўваць ні артылерыю, ні нейкія іншыя там засабы. Там просто гэта кропкавая аперацыя, подлетае кірованы дрон і в онлайн-рэжыме збівае гэта абсталяванне. То апошняе пытанне, і все, і Валера, табе перадам, каб ужо закрыць эту тэму. Ці можам вот такім чынам мы сказаць, што гісторыя з ретранслятарамі у дачыненнях паміж Кіевам і Менскам, яна пастаўлена кропка. Няхай там Лукашенко разумеў, што украінцы могуць бомбануць дронамі па гэтых ретранслятарах, ён будзе маўчаць, прапаганда, як мы бачым цяпер, таксама маўчыць. Украіна, як вы кажаце, не зацікаўлена ў тым, каб яшчэ і Беларусь так вцягвалася у гэтую вайну ў тым ліку, таму яна маўчыць, толькі намякае.
Ці ви ще допускаєте некий виток эскалации? Ну, мы же говорим только про 4 ретранслятора. Не факт, что их там может быть больше, и не факт, что их там не змонтують знов. Чи на местах этих пошкоджених, чи уже в інших местах. Тому я би не ставив кропку в этой історії. На самой справі ми балансуємо каля червоної межі. І я маю на увазі і Білорусь, і Україна. І ситуація вельми небезпечна. Для чого вони балансують? Варта эта гульня така небезпечна? Ну, это не для чого, это наступство. Это наступство політики Лукашенки за 32 годи і наступство прийняття його рішення в підтримку агресивної війни з 22 года. Эта ситуація не возникла за апошнія там 2 тижні. Вадим, послухайте, ось наші глядачі у приватності пишуть про те, що уключать, выключать это ретрансляторы. Давно пора выключать самого уже Лукашенку. Ось, на вашу думку, наколькі магчымае гэткае развязанне праблемы, ну, скажем так, праблемы ретранслятараў з тэрыторыі Беларусі, калі выключыць тых, хто гэтыя ретранслятары выключае, уключае. І тут не важно, ці это Лукашенко, ці гэта расійскія вайскоўцы, якія там знаходзяцца. Ну, дрону ж не так важно, каго выключаць. Гэта вы натякаеце на этот мем вядомы, што галоўны ретранслятор Беларусі... Гэта я рэагую на каментары нашых гледачоў. Так, сапраўды, галоўным ретранслятарам з'яўляецца Лукашенко, ретранслятарам ідэі рускага свету і этой саюзнай дзяржавы. Но справа тым, што калі гаварыць сур'ёзна, то в Украіне выдатна разумеюць, хто ажыццяўляе эфектыўны кантроль над тэрыторыяй Беларусі. Каго зараз, чым загадам падпарадкоўваюцца сілавыя структуры. Гэта самапрагалошаны так званы прэзідэнт Лукашенко. Калі уявім сабе сітуацыю, што заўтра яго не стала, што далей? Хутчэй за ўсё, кантроль над Беларусю возьмуць прарасійскія сілы ці самі наўпрост расіяне. Ну хіба это да вас пытанне, што далей, бо вы в кабінеце такую функцыю займаеце, як абароны і нацыянальнай бяспекі. Так, менавіта таму у галоўнага ретранслятара яшчэ і застаецца маленькае поле для манёвру. І мы бачым, што ён стараецца выкарыстаць яго напоўна. Яго вот эти вояжы зараз то к Путіну, то в Китай, таемныя перамовы з амерыканцамі, таемныя перамовы з Украінай. Нічога не спыняецца. Вадим, у гэткай сітуацыі ці можам мы хаця б тэарэтычна дапускаць магчымасць нейкага, ну хай сабе і не вельмі афіцыйнага хаўрусу паміж цяперашнім Менскам і Кіевам, ну, скажем так, хаўрусу супраць Москвы. Хай афіцыйна там Лукашенко далей цалуецца на Валдае з Пуціным, але, ну, ретранслятары будуць выключацца, скажем так. Магчымы такі хаўрус? Дзеля нават ягонага самазахавання, скажем так. Ну і фактура ёсць пад гэта. Паводле Павла Латушкі, нібыта Лукашенко сустракаўся з кіраўніком украінскім вветкі, з спадаром Івашчэнкам. Так, пакуль в Беларусь не введена значна группировка российских войск, гэта поле для маневраў Лукашенко застаецца. Я маю на увазе маневр а-ля Маннергейма 44 года, калі Фінляндія змянила бакі конфликта. Пошел в отставку президент Фінляндии, який подписывал угоду из гитлеровской Німеччиной на поставки зброї и на союзнические отношения. Его место занимает Маннергейм и подписывая сепаратный мир с СССР и починая войну со своим недавним союзником нацистской Німеччиной в Лапландии. Такий подход потребує державницької мудрості, ну і, безумовно, політичної волі моцної. Адкрытае пытанне, ці ёсць гэта ў Лукашэнкі, між тым таксама адкрытае пытанне, што рабіць ва ўсёй гэтай сітуацыі дэмакратычным сілам, якія ў тым ліку прадстаўляеце вы? Не секрет, что белорусский объединенный переходный кабинет уже звертался до, скажем так, эффективных менеджеров, які ажыццяўляюць контроль на территории Беларуси, об тым, каб распачаць диалог выходу с кризиса, диалог по национальному замирению. Мы лічым гэта самый конструктивный и, скажем так, бесгвалтоўны шлях. Бо інакш альтернатива у нас, что Беларусь рано ці поздно будет обсягнута
в чергову ескалацію і перетвориться в поле бою. Ці була Тут нейка м'яч реакція? на полі режиму. Вадим, ці була нейка реакція з того боку? Скажу зараз осторожно. Публічна реакція ускосна була, і вона була негативна, але канал комунікації не зачинений. Спадар Вадим, яшчэ пару хвілін. Былі рэтрансляторы, але ёсць яшчэ і НПЗ беларускія, которые працуюць цяпер не толькі для жыхароў Масквы і Петербурга, якія стаяць у чэргах на аўтазапраўках, але і для расійскай арміі. Так, не ведаем там в процентах, но але, безумоўна, это можа мець месца. Адпаведна, і тая ж самая легальная мэта для войскаў ЗСУ, як і тыя ж самыя рэтрансляторы. Зеленскі пра гэта казаў. Ці НПЗ ў сцяж ёсць, скажем так, у поле зроку так, Киева, і ў якім выпадку Киев будзе гатовы дзейнічаць рашуча? Так? Ну, знову-таки мы вертаемся до того, что мы балансуем на межи. Так, президент України узгадав і НПЗ, і інші підприємства військово-промислового комплексу, які працюють в інтересах Російської Федерації. Но на сьогоднішній час ми ведаємо, з коротким плечом логістики поставляється паливо для Росії, в тим ліку для групіровки, яка воює в Україні. І українці полюють за цими тягниками, які виходять з Мозырского комбіната, і їх намагаються знищити в Брянській області. Ну тут, розумієте, логічно діяння, навіщо полювати за стрелами, як легче забити лучника, яких випускає. І коли ситуація подається до критичної межі, українці шмат разів про це казали, Мозырский МПЗ – це перша мета. Вадим, ну мы говорили про галоўнага ретранслятора расійскага ў Беларусі, і вось тут про лучника. Паслухайце, а ёсць жа яшчэ адзін варыянт, які здаецца, ну такі нашым і вашым, і нема удараў па Беларусі, і праблема развязваецца з працай беларускіх НПЗ на Россию. Это удары, скажем, по унечы, уласна по нафтоправодах, по этих галинах, которые идут на территории России у памежжа с Беларусью. Ці імаверны вот такі сценар, на вашу думку? На сегодняшний час у Украины есть все силы и сродки, как фактично почать операцию по изоляции режима Лукашенко от Российской Федерации. Але ми бачимо, наприклад, на прикладі Крима, що зараз намагання скеровані в той бок. Ну, одночасово Україна ще проводить удари в глибину самої Російської Федерації на відлеглості вже більше 1000 кілометрів. Я думаю, що військово-політичне керівництво України докладно ведає свої можливості, і воно їх примінить, скажімо, в відповідності з умовами, які складаються там в військово-політичному розкладі в регіоні. Спадар Вадим, ну, хотел бы только удакладніць, вось толькі што акурат уже з'явілася відэа, што украінскі люты даляцеў да Омска. Так, ну, еще уже есть відэа з Омска, еще не ведаем, ці даляцеў да НПЗ конкретно, але ўжо 2500 километров. Это самыя далёкія такія пакуль што залёт. Апошняе пытанне, напэўна, яшчэ адна навіна гэтага дня. Лукашенко памілаваў каля 3 десяткаў палітвязняў, прынамсі падпісаў указ аб памілаванні. Вось на ваш погляд, што гэта такое, асобны гуманітарны жэст, працяг перамоваў з ЗША, ці гэта сапраўды вось это 3 ліпеня, з гэтай нагоды Дзень незалежнасці, так, амністыя летась, падчас такую амністыю патрапіла 16 асобаў, сёння 32, ну вось удвая больш. Як вы ацэньваеце сённяшнюю падзею? Я мяркую, что это может быть все из того, что вы только что перелічили. Одночасово. И он как бы хочет забить несколько зайцев. Ну, на жаль, мы ведаем, что репрессии не спиняются. Они набирают новых людей. Вот, по моей информации, зараз вельми шмат людей знаходятся в СІЗА Беларуси по справе Гаюна. И открыты тысячи криминальных справ по справе Гаюна. По знакам питання, ці не робляться не просто ротацію в тюрмах, коли визволяють політв'язнів, у яких там амаль підійшов термін, а на його місце додають наступного. Ми в АПК кажемо, потрібне кардинальне спинення репресій, бо інакше це не вирішається ситуація. І вони, закон, що дійшло в Білорусі, вони можуть любого громадянина Білорусі зараз притягувати до відказності, садити в тюрму
по політичному артикулу.